Наўпрост зараз у Салігорску адбываецца ператрус у актывіста Паўла Батуева, паведаміла праваабаронцы цэнтра «Вясна». Гэта аб'ектыў, мяне зовут Александра Пусіла. Добрый вечер. Беларусь заручылася падтрыманнем Аўстрыі. Распавядзём пра вынікі візіту Святланы Тихановскай у Вену. Меня заверили о поддержке Европейского Союза и Германии, в частности, что эта страна на стороне белорусского гражданского общества. Такого вот масштаба именно преследования массового людей, вот, я, в общем-то, как бы не припомню. Чарговая хваля звальненняў. Чаму пазбаўляюцца кадраў у дзяржаўным сектары? Адны вяртаюцца дадому, іншыя любым чынам імкнуцца на захад. 18 чалавек спрабавалі прабіцца праз мяжу, кідаючы камяні і выстаўляючы на агароджу рознага кшталту кладкі і лесвіцы. Развязанне крызісу беларускі бок цяпер шукае з дапамогай прадстаўнікоў ААН. Еўропа працягне падтрымліваць беларусаў у намаганні атрымаць волю і ўсталяваць у сваёй краіне дэмакратыю. Пра гэта Святлану Тихановскую запэўнілі ў Вене. За апошнім днём візіту лідаркі ў аўстрыйскую сталіцу назірала наша журналістка Аліна Шкоўшык. Лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі сустрэлася з амбасадарамі, з прадстаўнікамі АБСЕ і дала шэраг інтэрв'ю медыа. Вось хацела вам паказаць газеты аўстрыйскія, якія пішуць пра Беларусь. Вы бачыце, што фотаздымкі Святланы Тихановскай, фотаздымкі з інтэрнацыянальнай міжнароднай канферэнцыі па Беларусі знаходзяцца ў розных газетах на першых полосах. Таксама ёсць цэлыя развароты, прысвечаныя Беларусі. Пра Беларусь кажуць у кантэксце міграцыйнага крызісу, узгадваюць таксама інтэрв'ю Александра Лукашенка тэлеканалу BBC, але перадусім кажуць пра беларускі народ, пра тое, што беларусы змагаюцца і пра той месседж, які Святлана Тихановская прывезла сюды ў Вену, што дыялог павінен быць з беларускім народам. Так што, нягледзячы на тое, што Аўстрыя мае багата сваіх праблемаў, атрымалася падтрымаць гэты фокус увагі і шмат казаць пра Беларусь. Ужо заўтра Святлана Тихановская накіруецца ў Страсбург, дзе прыме ўдзел у пленарным паседжанні Еўрапейскага парламенту. А мы за ўсім гэтым на Белсаце будзем для вас сачыць. Аліна Коўшык, Белсат, Вена. Падзялілася з нашай карэспандэнткаю Святланы Тихановскай зместам размовы з выканальніцаю абавязкаў канцлера Нямецчыны Ангелу Меркель. Урывак вашай увазе. Оно очень человечное и никакого пафоса. То есть это была спокойная беседа, обмен мнениями. Каждый высказал свою позицию, и я рассказала, что происходит в Беларуси, каким образом сейчас работа ведется внутри, что у нас много волонтеров, активистов, духом люди не падают, что наша борьба продолжается. И меня заверили о поддержке Европейского Союза и Германии, в частности, что эта страна на стороне белорусского гражданского общества. На падтрыманне санкцыяў супраць асобаў і кампаніяў, датычных да міграцыйнага крызісу, а таксама вылучэнне сродкаў грамадзянскай супольнасці нашай краіны выказаўся канцлер Аўстрыі Александр Шаленберг. Вось што ён сказаў у прыватнасці. Мы павінны разумець, што Беларусь – гэта агульнаеўрапейская праблема. Да яе нельга знайсці аднабаковых падыходаў. З аднаго боку, мы мусім абазначыць пэўныя чырвоныя лініі для Лукашэнкі. Калі ён іх пераходзіць, як у выпадку з мігрантамі, цынічна здзекуючыся з іх, каб шантажаваць еўразвяз, мы мусім уводзіць санкцыі супраць яго. Не здавайцеся, мы падтрымліваем вас. Вы вядзеце барацьбу, за якую назіраюць людзі па ўсім свеце. І шмат хто вядзе такое ж змаганне. Гэта барацьба за тое, каб самім вызначыць свой лёс і будучыню. Вы маеце права змагацца за гэта. За вамі нашыя каштоўнасці, еўрапейскія каштоўнасці. У Беларусі масава звальняюць працаўнікоў нелаяльных да рэжыму Лукашэнкі. Кіраўнікі дзяржаўных прадпрыемстваў і установаў спасылаюцца на нейкія загады зверху. Колькі чалавек рызыкуе трапіць пад зачыстку, невядома, але аперацыю павінны завяршыць да 1 снежня.
Чаму менавіта да гэтай даты у матэрыяле Антона Каменскага. Ні аптымізацыі, ні скарачэння. У Беларусі новая хваля массовых звальненняў у дзяржаўным сектары. Некоторые начальники и руководители говорят просто, вы там все понимаете, да, а по большому счету говорят, что пришли списки от вышестоящих инстанций, от вышестоящих органов, и согласно этим спискам распоряжение уволить. На горадне Азот звальняюць нават важнейшыя кадры, тэхналагічны персанал аператараў. Гэта ўсё працягваецца, але сапраўды адчуваецца новая хваля. Мы зараз собираем, каб мець гэтую інфармацыю сістэматызавана аб тых, каго звольнілі на іншых прадпрыемствах, каб нейкую логіку праследзіць. Логіка простая. Звольніць усіх, хто браў удзел у акцыях пратэсту, падпісаўся за альтэрнатыўнага кандыдата на выбарах ці пакінуў крытычны каментар. Звальняюць на прадпрыемствах і ў дзяржаўных установах, незалежна ад досведу і кваліфікацыі. Беларускаму аб'яднанню рабочых вядомы спіс 25 работникаў Нацыянальнага банку кандыдатаў на звальненне. Человека ставят перед выбором, и причем это не только в Нацбанке, то есть либо человек увольняется по соглашению сторон, то бишь по собственному желанию, либо обещают давить иными способами, в том числе угрожают розысками, обысками на территориях их жилья и посадками, то есть на Окрестина по административным делам. Чисткі ў сілавых структурах не спыняюцца з леташняй восені, піку пратэставай актыўнасці ў Беларусі. Паводле былога работніка адміністрацыі прэзідэнта Анатоля Котава, хваля звальненняў пракацілася па следчым камітэце. Цяпер ад нелаяльных пазбаўляецца Дзяржаўны камітэт судовых экспертызаў. Дзяржаўны камітэт судовых экспертызаў зараз перажывае вялікія чысткі як у Мінску, так і у абласных гарадах Беларусі. І калі там ўжо нікога не застаецца, ці амаль нікога не застаецца, ідуць размовы са студэнтамі 5-6 курса медуніверсітэтаў, каб яны ішлі працаваць як эксперты. Пра колькасць недабранадзейных работнікаў пакуль цяжка казаць. Толькі ў беларускае аб'яднанне рабочых па дапамогу ўжо звярнуліся каля 3,5 тысяч кандыдатаў на звальненне. Паводле звестак свабоднага прафсаюзу металістаў, на некаторых прадпрыемствах звальненні могуць дасягаць 20% работнікаў. Такого вот масштаба именно преследования массового людей, вот я, в общем-то, как бы не припомню, да, то есть их не было в истории, в общем-то, Беларуси. Спісы на звальненне, кажуць, прыйшлі зверху, магчыма, з КДБ. Называюць нават дату завяршэння масавай зачысткі 1 снежня. Улады рыхтуюцца да лютаўскага рэферэндуму, упэўненыя нашы суразмоўцы. Улада не хоча трапіць на тыя ж самыя граблі, на якія трапіла ў жніўні 2020 года, і каб усе пасіянары, все актывісты, все людзі, якія здольныя будуць падчас абурэння людзей скіраваць гэтыя эмоцыі ў русла, якое можа вырашыць сітуацыю, каб усіх іх прыбраць. На думку нашых экспертаў, масавае звальненне знізіць якасць прадукцыі і дзяржаўных паслуг. Аднак цяпер беларускі рэжым больш заклапошаны захаваннем улады Лукашэнкі, чым утрыманнем адмыслоўцаў на прадпрыемствах і ў дзяржаўных структурах. Там никого не осталось, да? Антон Каменскі, Белсат. Макарыя Малахоўскага выдалілі з базы звестак міжнароднага вышуку. Менавіта паводле запыту Інтэрполу. Беларуса затрымала польская паліцыя не так даўно, але на наступны дзень яго вызвалілі з-пад варты, бо распачатая супраць яго справа магла быць палітычна матываванай. А ў Беларусі адразу 10 новых палітычных вязняў. Гэта асобы, якіх асудзілі за абразу Лукашэнкі, прадстаўнікоў улады, сілавікоў, суддзяў і за знявагу дзяржаўных сімвалаў, а таксама за іншыя формы выказвання. Такім чынам, агульная колькасць палітвязняў у Беларусі на сёння дасягнула ліку 884 чалавекі. Пры гэтым людзей, якія чакаюць судоў і ўжо асуджаныя за паслявыбарчую актыўнасць, за кратамі значна больш. Беларуская праваабарончая супольнасць заклікае неадкладна вызваліць усіх палітзняволеных і спыніць палітычныя рэпрэсіі супраць грамадзянаў краіны. У канцы лістапада ў дачыненні беларускіх уладаў мусіць быць прыняты новы пакет санкцыяў. Еўрапейскі звяз прапануе ўключыць у чорны спіс транспартных аператараў, якія спрычыніліся да незаконнай міграцыі людзей.
Пацерпіць і беларуская авіакампанія «Белавия», якой заблакуюць магчымасць лізінгу самалётаў праз кампаніі краінаў Аб'яднанай Еўропы. А тым часам крызіс на мяжы працягвае трываць. Марэля Дакуцька. Сёння з нацыянальнага аэрапорту Менск мусіць вылеціць трэці эвакуацыйны рэйс з мігрантамі. Дасюль Беларусь праз аэрапорт афіцыйна пакінулі 548 чалавек. Кожны дзень асобам, якія звяртаюцца ў кампетэнтныя органы Беларусі з хадайніцтвам аб рэпатрыяцыі, мы афармляем адпаведныя дакументы. Толькі заўчора 118 чалавек вылецелі з нацыянальнага аэрапорту Менску. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў Літвы 321 асоба, якая нелегальна уехала ў гэтую краіну праз Беларусь, ужо выехала ці дэпартаваная. Пры гэтым прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа зняпраўдзіў інфармацыю, што Нямецчына мелася забраць 2000 мігрантаў да сябе, як тое сцвярджаў Лукашенка. Няма ніякіх пагадненняў пра квоты на мігрантаў. 5000 ці 2. Гэтага не адбылося. Канцлер Нямецчыны ставіла мэтаю развязання гуманітарнага крызісу, які можна пераадолець шляхам спынення новых рэйсаў у Менск і спрыяння авіярэйсам, што вяртаюць мігрантаў на радзіму. На мяжы з Польшай у транспартава-лагістычным цэнтры застаюцца каля 2000 асобаў, якія паводле начальніка дэпартаменту грамадзянства і міграцыі МУС Алексея Бегуна не жадаюць вяртацца на радзіму. Старшыня гарадзенскага аблвыканкаму Уладзімір Каранік заявіў, што Беларусі мусяць скампенсаваць усе выдаткі на ўтрыманне мігрантаў. Люди находятся в безопасных условиях. И здесь надо искать поиски решения о том, чтобы они попали туда, куда они хотят. Те расходы связаны с тем, что наши партнеры западные не совсем понимают, каким образом наладить механизм реализации этих прав. Но вот эти расходы республики должны быть скомпенсированы. Сёння ж лагістычны цэнтр наведалі прадстаўнікі Еўракамісіі. Яны праверылі, у якіх умовах утрымліваюцца людзі і якую дапамогу яны атрымліваюць. Беларусь збіраецца ініцыяваць на нечарговым паседжанні выканкаму Сусветнай арганізацыі здароўя разгляд супрацьстаяння польскіх памежнікаў штурму мяжы мігрантамі, што следчы камітэт Беларусі кваліфікуе як злачынства супраць бяспекі чалавецтва. Так МОМ, так Красный Крест, так ВКБ, как бы в Беларуси давно, то есть международное сообщество должно усиливать эти миссии, как бы, и в никоем случае эти деньги не направляют на преступный режим Лукашенко, а заботиться о людей, которые попали в такую непростую ситуацию только из-за того, что белорусский режим ими пользуется. Польша ж не чакае хуткага развязання міграцыйнага крызісу. Толькі за сотні памежнікі перашкодзілі нелегальнаму пераходу 174 асобаў. Былі выпадкі агрэсіўных спробаў. 18 чалавек спрабавалі прабіцца праз мяжу, кідаючы камяні і выстаўляючы на агароджу рознага кшталту кладкі і лесвіцы. Хтосьці выкарыстаў шумавыя гранаты, яшчэ з беларускага боку. Што праўда, церпіць ад канфлікту на беларуска-польскай мяжы і замежны бізнес. Гэтак да віцэ-прэм'ера Расійскай Федэрацыі Андрэя Белавусава звярнулася кансультатыўная рада замежных інвестыцыяў у справе развязання праблемы аўтаперавоза. Паводле звестак Дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі, цяпер у чэргах на выезд з краіны застаюцца больш за 3000 грузавікоў. Марыля Дакуцька, Белсад. Пытанне легалізацыі адукацыі, працаўладкавання беларусаў ва ўкраіне абмеркавалі сёння ў адпаведным камітэце Верхоўнай Рады Украіны. Якія праблемы ва ўкраіне у нашых суайчыннікаў, ды як украінскія ўлады могуць ім дапамагчы, распавядала Ірына Драфійчук. Каля 80 асобаў узялі ўдзел у слуханнях, зарганізаваных Камітэтам Верхоўнай Рады Украіны ў пытаннях правоў чалавека, нацыянальных меншасцяў ды міжнацыянальных дачыненняў. Дэпутаты, чыноўнікі і прадстаўнікі грамадскіх арганізацыяў прысвяцілі паседжанне праблемным пытанням легалізацыі, працаўладкавання ды бяспекі грамадзянаў Беларусі, якія былі вымушаныя выехаць ва ўкраіну. Што мы, як народныя дэпутаты, можам канкрэтна зрабіць, каб у выпадках, калі можа быць палітычна матываваны пераслед, дапамагчы пракуратуры рэагаваць больш карэктна ў параўнанні з тым, як гэта адбываецца цяпер, бо мы, як заканадаўцы, акурат можам гэта змяняць. Выдача на запыт уладаў Беларусі не адзіная праблема беларусаў, якія ўцякаюць ад рэжыму ва ўкраіну. Легальна перабываць ва ўкраіне яны могуць толькі цягам 180 дзён. Гэта вельмі кароткі тэрмін, каб уладкаваць жыццё з нуля ў новай краіне, распавядае беларуска Алена Жаркевич. Пока ты приехал сюда, нашел работу, это уже месяца 3, пока ты заработал денег, чтобы снять квартиру, а потом ты приводишь семью, и у тебя так хоп, если ты легально здесь находишься, и у тебя закончились сроки пребывания. Ну и все, что делать?
ехать в Польшу. Нам нужно 360 дней, прям точно нужно. Алена уцякла ад палітычнага пераследу ва ўкраіну. Цяпер дапамагае парадамі землякам. З праблемай пратэрмінаванага побыту сутыкаецца нямала беларусаў. Белорусы, вынужденно въехавшие в Украину в августе 2020 года, у очень многих просрочены вот эти 180 дней. Не у всех была возможность сделать, потому что сделать ВНЖ сегодня в Украине – это достаточно большие деньги. Каб атрымаць від на жыхарства, неабходна прадэманстраваць высокі заробак. Знайсці адпаведную працу складана. Атрымліваюць статус уцекача ва ўкраіне беларусы неахвотна, бо ён пазбаўляе магчымасці працаваць. Для тех, кто здесь приехал поволонтерить, то это очень просто. Для тех, кто приехал работать, то это прям мега сложно, потому что это большие деньги, это много времени и недостаток информации, куда идти, что делать, где подаваться. И работодатели Украины сегодня не знают, что делать с белорусами. Они как бы нас хотят на работу, но они не знают, как нам помочь. Правам перабывання ў краіне, паводле інфармацыі іміграцыйнай службы Украіны, цягам толькі 9 месяцаў сёлета скарысталіся больш за 1100 беларусаў, а 1320 чалавек атрымалі дазвол на працу. І вялікая колькасць нашых суайчыннікаў яшчэ чакае развязання праблемаў з легалізацыяй. Ірына Дарафейчук, Белсат. Нур-Султан Назарбаев перадасць паўнамоцтва лідара кіроўнай партыі Нур-Атан, што значыць святло айчыны, дзейнаму прэзідэнту Казахстану Касыму Жамарту Такаеву. У сакавіку 2019 года Назарбаев вырашыў пайсці з пасады прэзідэнта Казахстану. Новым лідарам краіны стаў Касым Жамарт Такаев. Аднак Назарбаев захаваў за сабою пачэсны тытул елбасы і ўсё яшчэ ўплывае на палітычнае жыццё краіны. У ягоны гонар перайменавалі сталіцу. Дрэва як сімвал барацьбы беларусаў за свабоду. У Вільні насупраць мясцовага сейму высадзілі 16 дрэваў, кожнае як адзін пражыты месяц з пачатку леташняй рэвалюцыі ў Беларусі. Дэпутат Гедрус Супліс, які заарганізаваў такую акцыю, назваў гэта алеяй беларускай дэмакратыі. Вы знаете, такая символика. Во-первых, рябина, у нее очень много витаминов. И я чувствую, что сегодня мы садим витамины молодой демократии Беларуси, чтобы людей поддерживать, тех, которые будут бороться, чтобы людей поддерживать, тех, которые не забудут. Другая причина в литовской мифологии рябина отгоняет дьяволов. Ну так вот вам и ответ. Падтрымлівае Літва, падтрымлівае вельмі Польшча, разам мы хутчэй дасягнем мэты. Ну, а тым часам крыху больш за тыдзень засталося да наступлення каляндарнай зімы. Паводле прагнозу адмыслоўцаў, самая халодная пара гэтага году не будзе надта суворай, пахмурнай, мякчэйшай, чым звычайна, і вельмі снежнай. Дарэчы, першае трывалае снежнае покрыва ўтварылася ў Менску менавіта сёння, надаўшы беларускай сталіцы адчуванне першазданнай стэрыльнасці. Пацешымся гэтай прыгажосцю.
Больше информации в нашем телеграме. Далее у эфира размова Цыганкова. Гость программы депутат Верховного Совета 12-го скликания Сергей Навумчик окреслил шлях Лукашенко у политицы так: от хлусні до хлусні. Чому падман стал уголовным принципом Лукашенко? Про это уже праз імгнення. А у объективе на сегодня все. До побачення.